На працягу трохдзённага суд кампетэнтнага журы удзельнікі прадстаўлялі свае таленты. Харэаграфія, вакал, инструментальная творчасць, тэатральное мастацтва. Конкурсных номинаций 4. Он вообще зарождался как фестиваль «Встреча». То есть это встреча коллективов из разных стран, обмен опытом, знакомство с культурой разных стран, с достижениями ребят в области различного творчества, в том числе и изобразительное, декоративно-прикладное творчество в этом году у нас широко представлено. Поэтому палитра фестиваля очень широкая. Штогод конкурсанты, якіх сёлета больш за 1000, намагаюцца здзівіць журы разнастайнасцю сваіх нумароў. І ў многіх гэта атрымліваецца. Было достаточно много инструменталистов, значительно больше, чем в вокальном жанре. И были достаточно хорошие инструменталисты. Просто где-то даже в каком-то смысле открытие для нас это было. Каждый раз абсолютно добросовестно, учитывая свои знания, опыт, мы пытаемся оценить их точно, ясно, принципиально. А если говорить тенденцию в общем-то, то как-то с переменным успехом. К сожалению, есть что-то и очень интересное, но и есть такие номера, чтобы лучше бы они остались дома. Кожная номінацыя знайшла свайго пераможцу. Гран-пры ў номінацыі «Харэаграфічная творчасць» узяў ансамбль «Рады» з украінскага Луцка. Сама я приймаю другий раз участь. Сама я приймаю другі раз удзел у гэтым фестывалі, а вось наш калектыў быў неаднаразова удзельнікам гэтага мерапрыемства. На самой справе гэта цудоўны фестываль, таму што мы ўсе згуртоўваемся, мы знаёмімся, гэта нешта новае і вельмі прыемнае. Мені дуже сподобається, адже тут можна... Мне вельмі падабаецца гэты фестываль. Тут можна сустрэць шмат цікавых, таленавітых дзяцей, якія вельмі добра прадстаўляюць свае калектывы і рэгіёны. Сярод вакалістаў лепшым стаў ансамбль «Жывіца» з Мінску. Калектыў маларыцкага каламбура лепшы ў тэатральным мастацтве. А вось гран-пры ў інструментальнай творчасці атрымала расіянка Лізавета Гласкова з Дамадзедава. Ганна Буйкевіч, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».